Снежня, ты на крама цудоўня не працуе. Вісіць на дзвярах абвестка. Ну, крама не працуе. Там где-то в районе 5 вечера мне было поведомлено, что в силу певных причин со мной вымушены разорвать домову аренду помешкания, что по факту значит, что я не имею права оживлять свою деятельность с, ну, с арендованного помешкания в арендованное помешкание. То, ну, по факту меня выселяют, вымушены меня выселить. Вот. То, что это значит? Ну, это значит, что... Что цудоўня в ейным звыклым формате на дадзены момент вымушана припыніць свою дзейнасць. Наша достаткова выразная грамадская пазіцыя, думаю, зрабіла нас вот этим вот самым шылам в адным месцы для пэўнай катэгорыі людзей. Ну і вот, ну, незручна сидзець на шыле, надо это шыло выкалупаць. Ну вот стараюцца выкалупаць. І пэні Сцірович нікуды не падзелся, ён просто выкінуты з памяшкання. Адпаведна, як онлайн-крама мы працягваць можам. Таму, калі людзі будуць працягваць купляць у нас рэчы, это будзе вельмі непагана, потому што это, ну, дазволіць нам як бы, ну, не сільна схуднець, каб нас ветрам не занесла на бліжэйшыя могілкі. Я спрабаваў зрабіць нейкае унікальнае месца, дзе ўсё не так, як паўсюль. Мне хацелася зрабіць нейкую цікавую кропку, нейкую цудоўную кропку, дзе чалавек бы сябе адчуваў інакш, дзе да чалавека быў бы іншы падыход, дзе наведнік з'яўляўся бы наведнікам, а не пакупніком. То бок, ну, для мяне пытанне фармулёвак таксама было важнае, калі мы ставіліся да людзей як да гасцей у першую чаргу. І вот это вот стасункі на больш такіх нефармальных сяброўскіх фарматах, яны рабілі проста і прастору такой. То бок, чалавек адчуваў сябе камфортна. Это калі хто-то прыйшоў і сказаў, вы тая самая крама, дзе можна выпіць кавы, да? Это мы тая самая крама, дзе можна выпіць кавы, паслухаць вінілавыя пласцінкі, паспрабаваць в руках, што такое сігарбокс гітара, ці там пазнаёміцца з музычнымі інструментамі. Мы былі, ёсць і будзем, я спадзяваюся, інтэрактыўным музеем развіцця рамяства, то бок вы можаце памацаць в руках, як на вобмацак, там крамянёвы наканечнік ці крамянёвы нож, вы можаце націнуць лук і адчуць, што такое вот натяг тетивы в 20 кілаграм. Ну, у нас спокойно могу говорить, что есть в краме те речи, которых в огуле больше ни в одной краме в этой країні немає. Ну, абсолютно унікальныя предметы. Тому, ну, мы цікаві. До нас люди просто приходят поглядеть, натхніцца, некоторые приходят, ну, я повдохновляться, калі ласка, ёсць чым. Ну, і амаль 6 гадоў працы, это ладных 1,5 сотні чалавек со всей краіны, за работу которых реально не сорамно. Ты приходишь на простору, ты приходишь на выставу рамесных вырабаў найвышэйшага гатунку. Ну и ты разумеешь, калі ты приходишь, что вот это рабілася, вот это и вот это вот моими сучасниками, людьми суседней, там, суседнего города, ці, там, неважно, суседней улицы, это все наши. І плюс табе пра гэта расказваюць гісторыі. То бок, ну, калі мы ўдзельнічалі ў фэсце экскурсаводу, як адна з экскурсійных кропак, ну, практыка паказала, што мы па 50 квадратах можам 2 гадзіны вадзіць людзей і ні разу не паўтарыцца. Ну, вот такое, што такое цудоўня. Цудоўня — это рэальна месца, дзе жывуць цуды, і гэтыя цуды адрозніваюцца ад таго, што вы звычайна бачыце ў звычайным жыцці.